Схілім галовы перад нашым Панам, укрытым у таямніцы Найсвяцейшага Сакраманту. Няхай усе сэрцы адкрыюцца на прысутнасць Бога. Паўтарайма словы малітвы анёла Стацеля. О Божа мой, веру ў Цябе, праслаўляю Цябе, давяраю Табе і люблю Цябе. Прашу ў Цябе прабачэння для тых, хто не верыць у Цябе, не праслаўляе Цябе, не давярае Табе і не любіць Цябе. О Найсвяцейшая Тройца, Айцец, Сын і Дух Святы, з глыбокаю пакораю хвалу Тваю аддаю і ахвярую Табе найсвяцейшае Цела і Кроў, душу і боскасць Пана нашага Езуса Хрыста, прысутнасць на ўсіх алтарах свету, як перапрашэнне за знявагі, святатацтва і абыякавасць, якімі Яго абражаюць. Праз бясконцыя заслугі Яго Найсвяцейшага Сэрца і праз заступніцтва беззаганнага Сэрца Марыі прашу ў Цябе ласкі навяртання бедных грэшнікаў. Акт прысвячэння беззаганнаму Сэрцу Маці Божай. Беззаганная Маці Бога, Твой Сын хацеў, каб мы прынялі Цябе як Маці і каб Ты навучыла нас ісці следам за Ім. Ён жадаў, каб Ты падтрымлівала нас сваёю матчынаю апекаю. Твайму беззаганнаму Сэрцу аддаём усё нашае жыццё, нашую радасць і смутак. Няхай нашае жыццё стане гімнам праслаўлення Бога. Прысвячаем Табе сем'і нашага краю. Няхай яны стануць падобнымі да Тваёй сям'і ў Назарэце, каб усе адчувалі і спазнавалі ў іх любоў Бога. Тваёй апецы аддаём увесь Касцёл, асабліва яго пастыраў. Выпрасі нам у свайго Сына ласку любові Касцёла, які так часта на працягу гісторыі праходзіў праз выпрабаванні. Аддаём Табе дзяцей і моладзь нашай краіны. Выпрасі для нашага народа шматлікія пакліканні да святарства і кансакраванага. Выпрасі таксама святасць для сужэнцаў. Даручаем Табе хворых і церпячых. Будзь з намі, калі слабее наша надзея. Заступіся за нас, каб мы станавіліся ўсё больш сумленнымі і праведнымі людзьмі. Твайму беззаганнаму Сэрцу давяраем нашу сучаснасць і будучыню. Амэн. Малітва перапрашэння. О, праслаўленая Дзева Марыя, Маці Бога і Маці наша, узглянь з любоўю на нас, бедных грэшнікаў, якія ў розных пакутах і перажываннях вымушаны выслухоўваць абразы і знявагі супраць Твайго беззаганнага Сэрца. О, як гэтыя бязбожныя выпады абражаюць Цябе, беззаганная Панна, адначасова зневажаючы бясконцую веліч Айца і адзінароднага Яго Сына Езуса Хрыста. Яны змушаюць найвышэйшую справядлівасць да гневу і суровай кары. Нягледзячы на ўласную мізэрнасць і бездапаможнасць, мы хочам зрабіць усё, каб спыніць гэтыя знявагі і блюзнерствы. О, наша найсвяцейшая Маці, мы прагнем ушаноўваць Цябе і ўсім сэрцам любіць, бо гэтага чакае ад нас Бог. І менавіта таму, што мы Цябе любім, мы зробім усё, што толькі зможам, каб усе Цябе ушаноўвалі і любілі. О, наймілейшая наша Маці, прытулак грэшнікаў, прымі гэтае перапрашэнне ад нас і ад нашых супольнасцяў. Прымі яго таксама як перапрашэнне за тых, хто, не ўсведамляючы, што гаворыць, бязбожна абражае Цябе. Выпрасі для іх у Бога ласку навяртання, каб раздзеленую ім ласку нашу яшчэ больш выявілася Твая мацярынская дабрыня, калі і. Моц і міласэрнасць. Няхай і яны далучацца да гэтай пашаны і разам з намі праслаўляюць Тваю святасць і дабрыню, абвяшчаючы, што Ты благаслаўлёная між жанчынамі, Каралева Панна, Маці Бога, беззаганнае сэрца якой не стамляецца ў чулай любові да кожнага чалавека. Амен. Молімся за тых, хто асаблівым чынам ушаноўвае і праслаўляе Божую міласэрнасць. Молімся за нашу парафію, за пробашча ксяндза Ігара, за ксяндза Кірыла. Молімся за памерлых святароў, якія служылі ў нашай парафіі, за нашых родных і блізкіх. Молімся за мір і супакой ва ўсім свеце. Ружанец Перапрашэння Беззаганнага Сэрца Марыі. Молімся, о Марыя, праз набажэнствы першых субот месяца прагнем перапрасіць за пяць відаў зняваг і абраз Твайго Беззаганнага Сэрца. Прымі гэтае наша перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць Твайго Беззаганнага Зачацця, Твайго дзявоцтва і Твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы Табе гэтае наша перапрашэнне, просім прабачэння для тых, хто не прызнае Цябе за маці усяго чалавецтва і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і нават нянавісць да Цябе. Урэшце прагнем перапрасіць за знявагі, прычыненыя Табе тымі, хто зневажае Твае святыя выявы. Маці Божая, аддаём Табе нашыя сэрцы, ачысці іх, распалі ў іх любоў, выпрасі нам Духа Святога, каб мы маглі пазнаць волю Божую і выканаць яе з Тваёй дапамогай. Жадаючы суцешыць і перапрасіць Тваё Беззаганнае Сэрца, распачынаем малітву Святога Ружанца. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, Будзем разважаць радаснай таямніцы са святой сястрой Фаўстынай Кавальскай. Я ўбачыла Маці Божую паміж небам і зямлёю ў светлым адзенні. Яна малілася са складзенымі на грудзях рукамі, углядаючыся ў неба. А з яе сэрца сыходзілі агністыя прамяні. Адні ішлі ў неба, а другія пакрывалі нашу зямлю. О Панна прамяністая, чыстая як крышталь, цалкам заглыбленая ў Бога, я аддаю Табе маё ўнутранае жыццё. Кіруй усім так, Каб гэта было прыемна Твайму Сыну. Таямніца першая — радаснае звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва лоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы Сынам Найвышэйшага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». Найвялікшую любоў і бездань міласэрнасці мы спазнаём ва ўцелаўленні Слова. Сёння я адчула блізкасць сваёй маці, Нябеснай Маці. Хоць перад кожнай святой камуніяй я горача прашу Маці Божую, каб яна дапамагла мне падрыхтаваць душу да прыйсця свайго Сына. І ясна адчуваю над сабой яе апеку. Я вельмі прашу яе, каб яна пажадала распаліць ува мне агонь Божай любові, якой палала яе чыстае сэрца ў момант уцелаўлення Слова Божага. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаганнае зачацце. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт праўды і О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца другая – адведзіны Панны Марыі святой Эльжбеты. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Эльжбету. Прыбыла Марыя ў Эльжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў свой дом. Езус сказаў: «Дачка мая, падчас гэтай медытацыі разважай над любоўю да бліжняга. Ці кіруе тваёй любоўю да бліжніх мая любоў? Ці молішся ты за ворагаў? Ці жадаеш ты дабра тым, хто цябе якімсьці чынам засмуціў або абразіў? Ведай, што ўсё дабро, якое ты ўчыніш якой-небудзь душы, я прыму так, быццам ты ўчыніла гэта мне». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваё непарушнае дзявоцтва. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз Беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца трэцяя: нараджэнне Езуса Хрыста. Надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла Сына Свайго Першароднага. Спавіла Яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Прыйшоўшы на пастырку, тут жа, на пачатку святой Імшы, я пагрузілася ў глыбокую засяроджанасць, у якой бачыла Бэтлеемскую стаенку, залітую вялікім святлом. Найсвяцейшая Панна, напоўненая вялікаю любоўю, спавівала Езуса, а святы Юзаф яшчэ спаў. Толькі калі Божая Маці паклала Езуса ў яслі, тады святло Божае абудзіла Юзафа, які таксама пачаў маліцца. Аднак праз хвіліну я засталася сама з малым Езусам, які працягваў да мяне свае ручаняты. Я здагадалася яго ўзяць да сябе на рукі. Езус прытуліў сваю галоўку да майго сэрца і сваім глыбокім поглядам даў мне зразумець, што яму добра каля майго сэрца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хавай і памнож у нас веру ў Тваё беззаконне. Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамэнт, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца чацвёртая: Ахвяраванне Хрыста ў святыні. І благаславіў іх Сімеон, і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, а праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрц». О Марыя, сёння страшны меч прабіў тваю святую душу, але апрача Бога ніхто не ведае пра тваё цярпенне. Твая душа не надламаная, яна мужная, бо пребывае з Езусам. Маці наймілейшая, злучы маю душу з Езусам, бо толькі тады я вытрываю ўсе выпрабаванні і цяжкасці, і толькі ў лучнасці з Езусам мае ахвяркі будуць прыемныя Богу. Маці наймілейшая, вучы мяне ўнутранаму жыццю. Няхай меч цярпенняў ніколі мяне не разаб'е. О чыстая Дзева, улі ў маё сэрца мужнасць і сцеражы яго. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся За нас, цяпер і ў хвіліну. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, цяпер і ў хвіліну. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, адвеку, цяпер і заўсёды, і на векі. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца пятая. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Ерузалеме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Я не шукаю шчасця па-за душою, у якой пребывае Бог. Я радуюсь ва ўласнай душы. Тут я пастаянна з ім пребываю. Тут мая найбольш цесная сувязь з ім. Тут я з ім знаходжуся ў бяспецы. Сюды не пранікае людскі позірк. Найсвяцейшая Панна заахвочвае мяне да такіх зносінаў з Богам. Езу, крыніца жыцця, асвячай мяне. Моц мая, умацоўвай мяне. Правадыр мой, змагайся за мяне. Адзінае святло маёй душы, асвячай мяне. Настаўнік мой, вядзі мяне. Я разлічваю на цябе, як немаўля, на любоў сваёй маці. Калі ўсё паўстане супраць мяне, і нават калі зямля пахіснецца пад маімі нагамі, я буду спакойная каля твайго сэрца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу І любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была веку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Езу, прабач нам грахі нашы, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе ратунку шукае, за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў Касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі ў Валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Каралева Ружанца Святога, наша Фацімская Пані, дзякуем Табе за дапамогу, якую Ты нам аказала. Тваё фацімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы Каралеву неба, за яе фацімскае пасланне і за ўслухоўванне нашых просьбаў. Амэн. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, маліся за нас, Святая Панна над паннамі, маліся за нас, Маці Хрыстова, маліся за нас, Маці Касцёла, маліся за нас, Маці ласкі Божай, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Маці надзеі, маліся за нас, Маці Прачыстая, маліся за нас, Маці беззаганная, маліся за нас, Маці непарушная, Маці нявінная, маліся за нас, Маці наймілейшая, Маці найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці добрай рады, маліся за нас, Маці Стварыцеля, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Панна наймудрэйшая, Панна хвалыгодная, маліся за нас, Панна праслаўлёная, Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. люстра справядлівасці, Маліся за нас. сталіца мудрасці, Маліся за нас. прычына нашай радасці, Маліся за нас. святыня духоўная, Маліся за нас. святыня хвалебная, святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. ружа містычная, Маліся за нас. вежа Давідава, Маліся за нас. вежа з косці слановай, Маліся за нас. залаты доме, Маліся за нас. каўчэг запавету, Маліся за нас. брама нябесная, Маліся за нас. зорка ранішняя, Маліся за нас. аздараўленне хворых, Маліся за нас. прытулак грэшных, Маліся за нас. палёгка мігрантаў, Маліся за нас. суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. успамога хрысціянаў, Маліся за нас. каралева анёлаў, Маліся за нас. каралева патрыярхаў, Маліся за нас. каралева прарокаў, Маліся за нас. каралева апосталаў, Маліся за нас. каралева мучанікаў, Маліся за нас. каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. каралева паннаў, Маліся за нас. каралева ўсіх святых, Маліся за нас. каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. каралева ўнебаўзятая, Маліся за нас. каралева ружанца святога, Маліся за нас. каралева сем'яў, Маліся за нас. каралева супакою, Маліся за нас. каралева Беларусі, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святая Багародзіца. Пастаўся на нябёсах. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай нашым, ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, уцяшальніца, заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся, да цябе прыходжу, перад табою, грэшны, плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Таямніцу сакрамэнтаў Зваляй нашы грахі, Траціць мацаруем права, Божа што нам розум тлумачыць, святло веры ясніць. О, вечная мудрасць, благаслаўленне хвала, і Айцу, і Сыну Творцу вечнага жыцця. Што ад іх паходзіць, нам вечнага святла. Амэн. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста, Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плён. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Хай будзе благаслаўлёны, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Ісус Хрыстус, сакрамэнт чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе шанавана Найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Пан з вамі. Падчас гэтай святой Імшы молімся за памерлых: Людміла Галавінова, пятая гадавіна пасля смерці, Ванда Лук'янчык, 30 дзень пасля смерці, Аляксандр Ланковіч. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашы грахі. Спавядаюся. Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаславім Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа час і магутны, Пане Сын народны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленні нашы, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у Айца. Молімся. Божа, няхай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб, радуючыся цярпенневі, цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнай надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння. Праз Хрыста, Пана нашага. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні першасвятар спытаўся ў іх: «Ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Ерузалем вучэннем вашым і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека». Пётр і апосталы адказалі: «Трэба слухацца Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Езуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваёй як уладара і збаўцу, каб даць Ізраэлю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў, і Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухмяны Яму. І забаранілі апосталам прамаўляць у імя Езуса і адпусцілі. А яны пайшлі з месца пасяджэння, радуючыся, што былі годныя цярпець знявагу за імя Езуса. Гэта Слова Божае. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вызваліў душу маю, Ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Спявайце Пану вы, Яго верныя, памятайце пра святасць Яго. Бо гнеў Яго трывае мяне, а ласкавасць Яго ўсё жыццё. Раніца і радасць. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пачуй, Пане, змілуйся нада мною. Пане, будзь мне дапамогай. Ты нараканне маё завярні на танец. Пане Божа, буду хваліць Цябе вечна. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, бачыў, чуў голас мноства анёлаў вакол трона і жывёлаў, і старцаў, і колькасць іх была мірыяды мірыяд і тысячы тысяч. Яны казалі гучным голасам: «Забітае Ягня годнае прыняць сілу і багацце, і мудрасць, і моц, і пашану, і хвалу, і благаслаўленне». І я чуў, як кожнае стварэнне, якое ёсць на небе і зямлі, і пад зямлёй, і на моры, і ўсё, што ў іх, казала таму, хто сядзіць на троне, і Ягняці благаслаўленне, і пашана, і слава, і моц на векі вечныя. А чатыры жывёлы казалі: «Амэн», а старцы ўпалі і пакланіліся. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Уваскрос Хрыстус, які ўсё стварыў і злітаваўся над чалавецтвам. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, У той час Езус зноў з'явіўся вучням сваім каля Тыберыядскага мора, а з'явіўся так: былі разам Сымон Пётр, Тамаш, званы Блізня, Натанаэль з Каны Галілейскай, Сыны Завядзея, і двое іншых з вучняў ягоных. Сымон Пётр кажа ім: «Іду лавіць рыбу». Яны адказалі яму: «І мы пойдзем з табою». Пайшлі і селі ў човен, але ў тую ноч нічога не злавілі. Калі ўжо развіднела, Езус стаяў на беразе, але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Кажа ім Езус: «Дзеці, ці маеце чаго з'есці?» Яны адказалі яму: «Не». А ён сказаў ім: «Закіньце сетку з правага боку чаўна і знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: «Гэта Пан». Калі Сымон Пётр пачуў, што гэта Пан, падперазаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора. А іншыя вучні прыплылі на чаўне, бо недалёка былі ад берага, локцяў каля 200, а сетку з рыбай цягнулі за сабою. І калі выйшлі на бераг, убачылі раскладзенае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. І сказаў ім Езус: «Прынясіце яшчэ рыбы, што цяпер налавілі». Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі, сетка не парвалася. Кажа ім Езус: «Хадзіце, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго: «Хто ты?» Бо ведалі, што гэта Пан. А Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім, а таксама і рыбу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго ўваскрасення. Гэта слова Пана. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень васкрэс паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Паяднаная з нашым уваскрослым Панам, які прагне дарыць спакоем сваіх верных і ўсіх, хто шукае праўды, узнясём да Бога нашы малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў усім людзям радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Езус Хрыстус адарыў яго патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слова, якое яны абвяшчаюць, дапамагала людзям пазнаць сапраўднага Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто служыць у войску, каб яны не саромеліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў Хрыстовай любові і еднасці. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у таямніцы святой Імшы паглыбляў нашу веру і ўмацоўваў наша хрысціянскае сведчанне. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, за якіх складаецца ахвяра святой Імшы за памерлую Людмілу Галавінову, Ванду Лук'янчык, Аляксандра Ланковіча. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Chrystus powstał z grobu. Alleluja, alleluja. Protestał swojemu narodu. Alleluja, alleluja. Dał życiu być świadoma. Alleluja, Alleluja, грішних радовання. Алілуя, алілуя. Прийдіть радость Отина. Алілуя, алілуя. Прославляй Божого Сина. Алілуя, алілуя. Бога в Тройці визнаваймо. Алілуя, алілуя. Честь і хвалу отдаваймо. Алілуя, алілуя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пане наш Божа, прымі, просім, дары святкуючага Касцёла, якому Ты падараваў вялікую велікодную радасць, і прывядзі яго да вечнага шчасця ў небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці З усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага. Збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пан уваскрос, Езус жывы, ззяе прамянямі ноч. Я не памру, а буду жыць, Бог паказаў сваю моц. Грэх забраў Пана, апусці праз вякі. Стара Бога ўсхваляй Падзяку аддай майму за вечную Яго ласку. Сёння наш Бог уваскрос, і ноч прамянее ясна. Дзякаваць Пану хачу і благаслаўляць Яго імя. Езус мой Пан і Бог, прыйшоў для мяне Збавіцель. Пан уваскрос, Езус жывы, ззяе прамянямі ноч. Я не памру, а буду жыць, Бог паказаў сваю моц. Грэх забраў Пана, апусці праз вякі. Стань пад Яго, Бога ўсхваляйма ўсе. Лепей укрыцца Пана, чым даверыцца ўладным. Пан моя моц і песня, Ён падтрымаў у ападку. Больш не буду баяцца. Добраю Пана, каб праз яе. Станьма благаслаўляй усіх, бо святы людзіна стала галавою вугла, выслухаў просьбу маю, Хрыстус, Збаўленне свету, цудоўна зменена ноч, ззяе дзённым праменнем, дажджы сёння яму, разбіты магілы святы. Пану васкрос, Езус жыве, ззяе промнямі ноч. Я не памру, а буду жыць, Бог паказаў сваю моц. Крыж забраў Пана, каб праз яе. Станьма прарокам Яго, благаслаўляйма ўсіх. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Будзь нам абаронай супраць спакусаў і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Заўтра падчас святой Імшы на 11 гадзін адбудзецца замена таямніц і благаслаўленне мужчынскай ружы ў гонар святога Юзафа і афіцыйнае прыняцце 20 мужчын у супольнасць жывога ружанца, дапушчэнне іх да атрымання адпустаў, звязаных з ружанцовай малітвай. А таксама заўтра пойдзем з працэсіяй вакол касцёла, таму вельмі важнай будзе прысутнасць дзяўчат для пасыпання пялёсткамі дарогі Хрысту, хлопцаў-міністрантаў і, зразумела, дарослых парафіян. Святая імша на гэтым тыдні ў Стоўбцах у панядзелак у 19 гадзін, у аўторак у 9 гадзін раніцы, у сераду у 19 гадзін, у чацвер у 19 гадзін вечара, у пятніцу ў 9 гадзін раніцы, у суботу у 10, 19, у нядзелю, звычайна, у 11 і 18. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Хай вас благаславіць і сцеражэ ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Богу. Памілаваны наш Цудатворца, стаў першым абаронцам. Шлях звалення пакажы, край наш ты паберажы. Памілаваны наш Цудатворца, стаў першым абаронцам. Шлях звалення пакажы, край наш ты паберажы. Памілаваны наш Цудатворца, стаў першым абаронцам. Нам. Благаслаўляй жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпіцкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі, і абараняй нас і нашу Айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.